Вітаю, сябры, з вами Квадрат, і гэта будзе адно з двух калядных відэа. Я вырашыў аддзяліць вынікі года ад уласнага топа гульняў. Але і ад топа гульняў я фактычна вырашыў адмовіцца. Таму гэтае відэа будзе тэстам новага фармата аглядаў, якія я вельмі хацеў пачаць яшчэ ў гэтым годзе, але даведаецеся ў галоўным калядным відэа. Пра саму ідэю раскажу асобна ў тым самым калядным відэа, а ў гэтым відэа будуць міні-агляды гульняў, у якія атрымалася пагуляць, думкі наконт гульняў, у якія не атрымалася пагуляць, а таксама адмысловы топ гульняў, і каб падтрымліваць калядны настрой, ён будзе ў выглядзе ёлкі. А зараз пачынаем. Resident Evil 2. Вельмі якасна зробленае абнаўленне класічнай гульні. Атмасфера, графіка, новы геймплей, але з олдскульнымі хардкорнымі правіламі. Рэмейк, які дае надзею і вяртае ў мінулае. А таксама дармовыя пашырэнні. Чаго яшчэ жадаць? Трэцяй часткі, канешне. Apex Legends. Вельмі якасна зроблены батл-раяль. Ну ён жа ад Respawn Entertainment, які таксама выйшаў у гэтым годзе. Калі б гульня мела соло-рэжым, гуляў бы і гуляў, але і ў каопе з 3 чалавек атрымалася пагуляць. І нават перамагчы. Лічбавы Тодар і Роман Літвінян Геймінг. Дзякуй вам за тую, да і ўсе іншыя гульні. Crackdown 3. Трэцяя частка вельмі дзіўнай серыі. Атрымалася добра, бадзёра, але амаль бессэнсоўна. Графікі не вельмі выдатныя, у асноўным пра стыль. Геймплей вельмі аднастайны. Скаржыцца няма на што, але і плюсаў няма. Скачам далей. Sekiro Shadow Die Twice. Гульня года. Міядзакі срака гарыць двойчы. Галоўны не Dark Souls 2019. Цудоўная ва ўсіх аспектах гульня па-за выдавецтвам. Сімулятар паравання і рытм гульня, якой бракуе тлумачэння ці тутарыяла пра тое, што яна не Souls-like. The Walking Dead The Final Season. Праблемны і турботны завяршальны сезон хадзячых мертвякоў. Эмацыйны, дынамічны, але да першага сезона не дацягнуўся. Нягледзячы на тое, што хадзячыя вярнуліся да Skybound, іншая гульня, Воўк сярод нас, атрымае другую частку ў Epic Games Store. Mortal Kombat 11. Гаўня года. Жартую, канешне. Заблакаваны 30 кадраў творцы выправілі, але крыві яны папсавалі дужа. Акрамя тэхнічных праблемаў, ёсць яшчэ і прэтэнзіі да тутэйшай крыпты. Але яна не абавязковая, таму няхай. Файны працяг папярэдняй часткі. Days Gone. Red Dead Redemption на матацыклах. Замест коней. І з замбакамі. Натоўпамі замбакоў. Крыху нудны, крыху прадказальны, але якасны зроблены і варты часу. І не магу сказаць, што атрымалася горш за першы Red Dead Redemption. Rage 2. Гульня, якая спрабавала нацягнуць саву на глобус. Стыль Borderlands'а на сваю першую частку. А без каопа Border не вельмі цікавы, а ў Rage 2 яго няма. Гісторыя займае 10-12 гадзін, і больш гуляць сэнсу мала. Толькі грайнд. І Plague Tale Innocence. Выдатная гульня, цудоўная гісторыя і цвёрды геймплей з элементамі галаваломак і стэлса. Стыль, музыка, візуальная частка – усё на высокім узроўні. Па якасці і памеру нагадвае Senua's Sacrifice. Раю паспрабаваць. My Friend Pedro. Дастаткова цікавы і дастаткова бадзёры 2D-шутер. Крыху не хапала тутарыялаў, як карыстацца запавольваннем часу, а таксама аптымізацыі. Але па меншай меры другую рэч мусілі выправіць. Таксама дастаткова кароткая гульня, але гэта больш плюс. Amid Evil. Яшчэ адзін бадзёры шутер, але гэтым разам 3D. Рэтра-стылістыка як у графіцы, так і ў геймплеі, разнастайная зброя, прыемны саундтрэк, усё спрыяе гулянню. Толькі мне, нубу, было крыху цяжка. Асабліва рабіць выпрабаванні. The Sinking City. Лавкрафтаўскія прыгоды дэтэктыва вышыванкі. Цікавая гісторыя, прыемны выгляд, добры геймплей. Але ўсё ж такі не хапае жудасці Лавкрафта. Асабліва як часткі геймплея, бо пужацца герой амаль не будзе. Так ці інакш, гульню я скончыў і нават хачу дапрайсці. Крыху. Sea of Solitude. Яшчэ адна гульня, якая моцна абапіраецца на гісторыю.
Водныя пачвары, праблемы з сям'ёй і з жыццём цалкам. Калі шчыра, чакаў я большага, і праз гэта гульня пакінула негатыўныя пачуцці. Але калі гуляць без чаканняў, можа спадабацца. А можа і не. Marvel Ultimate Alliance 3. Бадзёра-каляровая кооп-экшн-РПГ у сусвеце Marvel. Што можа быць лепей? Ды амаль што заўгодна, на жаль. У гульню амаль абавязкова гуляць у кампаніі, бо кампутарныя паплечнікі дурныя, і сама гульня досыць нудная і задроцкая. Але і не кажу, што дрэнная. Wolfenstein Youngblood. Уявіце сабе трэш-баявік з падлеткамі ў галоўных ролях і яшчэ горшы падлеткавы гумар. Дадайце адсутнасць сюжэта, амаль абавязковы кооп і ташнотныя кат-сцэны падчас загрузкі. Вось вы і атрымалі гэтую гульню. Remnant from the Ashes. Нечаканы брыльянт. Па трэйлерах і абяцаннях творцаў выглядала як нешта непрывабнае і напханае мікратранзакцыямі. Але атрымалася даволі цікавая Souls-like гульня, нават калі гэты тэрмін ужываюць занадта часта. У каопе весялей, але ён тут увогуле не абавязковы. Кантроль. Гульня пра паранармальныя з'явы і арганізацыю, якая імі займаецца. Ад творцаў Макса Пейна, Алана Уэйка і Quantum Break. Крыху аднастайныя праціўнікі і зброя, але выдатная гісторыя, дызайн атачэння і асабліва бойкі з босамі. Але, на жаль, самыя сакавітыя босы дадатковыя, і іх вельмі проста абмінуць. The Dark Pictures Anthology Man of Medan. Інтэрактыўнае кіно ад творцаў Until Dawn. Але гэтым разам на вынік уплываюць выбары толькі ў асноўныя моманты, а ад рэшты залежыць, хто будзе удзельнічаць у фінальнай кат-сцэне. Дакладна так і было ў Until Dawn, але там заканчэнне і так фактычна адно. Borderlands 3. Якасны працяг серыі. Трэба будзе прызвычаіцца да новых герояў, але будзе і магчымасць паглядзець на шматлікія планеты. На жаль, шутер з першай часткі разлічаны на кооп, і мне было нуднавата гуляць аднаму. Таму гэтую гульню я пакуль што не скончыў. Need for Speed Heat. 24-я частка серыі за 25 год і шчыра досыць цікавая. Гонкі, кастамізацыя машын, магчымасць ганяць як днём, так і ўначы, але нічога новага ці адметнага. Увогуле. А ў параўнанні да Hot Pursuit 2, двух андэграундаў і Most Wanted яшчэ і музыку прасралі. Star Wars Jedi Fallen Order. І яшчэ адзін нечаканы скарб гэтага года. Абяцалі Dark Souls на палову з Uncharted, атрымалі Sekiro на палову з Lara Croft. Гульня не працягнула мяне да арыгінальнага матэрыялу, як гэта зрабіў Shadow of Mordor, але гульню я ўсё адно рэкамендую. Respawn Entertainment заслугоўвае даверы. І каб адразу не кідацца да вынікаў і топаў, я яшчэ карацей прабягуся па гульнях, у якія не атрымалася пагуляць. The Occupation ад творцаў Ether1. Гульня з абмежаваннем па часе, дзе можна абмінуць важныя падзеі, як у Мор-утопіі. Devil May Cry 5. 5-я нумарная частка, 6-я, калі лічыць тое, за частку. Не гуляў арыгінал, але выглядае цікава. Outward. Добры РПГ. Па меншай меры так кажуць. Yoshi Crafted World. Каляровы платформер з галаваломкамі. Ад Nintendo. Nintendo Switch. Outer Wilds. 22 хвіліны, каб даведацца, чаму памірае зорка. Не атрымалася, усё нанова. Вельмі інтрыгуе. Octopath Traveler. Адбыўся ПК-рэліз гульні, і вельмі хацелася паглядзець на гэты JRPG. Judgment. Спін-офф серыі Якудза. Адсутнасць фізычнага выдання крыху адштурхнула, але можа яшчэ рашуся. Astral Chain. Гульня ў анімешным стыле ад творцаў Нір Аўтоматы. Але і ў Нір я не гуляў, таму... Blair Witch. Страшылка, у якую вельмі хацелася і нават планавалася пагуляць. Але ўсё як заўсёды. Да і сыкатна. Spyro Reignited Trilogy. Рэмейк 3 гульняў з першай PlayStation, як і Crash Bandicoot. Як і яшчэ адна гульня далей у спісе. Gears 5.
яшчэ адна страчная нагода зазірнуць у серыю. Gridfall. Добрае РПГ ад творцаў сярэдненькага тэхнамансера. The Legend of Zelda Link's Awakening. Рэмейк гульні з барадатых гадоў. Вельмі хацелася пагуляць, а чаму не атрымалася, не памятаю. Хіба сам дурань. The Surge 2. Techno Souls, другая частка. Палепшаная і пашыраная. Будзе ў чарзе за першы. Code Vein. Anime Souls. Адразу за The Surge. А можа і перад. Concrete Genie. Сачыў я за гульнёй з 2017-го. І атрымалася невядома што. З VR-рэжымам. Disco Elysium. Кажуць, вельмі якасны РПГ. Ды і выглядае цікава. А выйшла на мае народзіны. Medieval. Яшчэ адзін рэмейк гульні часоў першай PlayStation. Але ў арыгінал гэтай гульні я нагуляў шмат часу. Ад чаго яшчэ горш. The Outer Worlds. Гульня ад Obsidian Entertainment. Творцаў якасных, калі і забагованых гульняў. Шмат хто хваліць, шмат хто крытыкуе. Але пагуляць я не супраць. Быў бы. Luigi's Mansion 3. Дзіцячая страшылка. А калі без жартаў, яшчэ адзін платформер ад Nintendo. Nintendo Switch. Black Sad Under the Skin. Амаль што воўк сярод нас, тыя ж яйкі, толькі з іншага боку. І каціная замест ваўчыных. Death Stranding. Кадзіма геній, які робіць цудоўныя гульні. А я доўбень, які не можа распланаваць уласны час. Сустрэнемся з гэтай гульнёй ці на пачатку 2020-го, ці летам, калі яна выйдзе на ПК. І нешта мне падказвае, што ўсё ж такі летам. І нарэшце, вынікі. Пачнем з таго, у ва што я не пагуляў. На самым версе Death Stranding. Бо вельмі прыгожа і інтрыгуюча выглядае, а яшчэ вельмі сорамна, што не пагуляў. Пасярэдзіне The Outer Worlds і Medieval, бо якасныя РПГ ніколі не залішнія, а гульні дзяцінства трэба шанаваць, асабліва калі яны якасна зробленыя. На самым доле The Surge 2, Code Vein і Judgment. Праз бясконцу любовь да серыі Якудза і такой з'явы, як Souls-like гульні. А зараз тое, чаго вы чакалі? А можа і не чакалі, але ўсё адно атрымаеце. Адмысловы топ-гульняў ад мяне. Узор таго, як ён будзе выглядаць, вы ўжо бачылі, але ў адрозненні ад гульняў, у якія я не пагуляў, пачнем з долу. Кантроль. Я вельмі добра стаўлюся да творцаў цалкам і да гульні асобна. Нягледзячы на тое, што геймплей і графіка з большасці выглядаюць як Quantum Break, супраць я нічога не маю. Бо і Quantum Break далёка не дрэнная гульня, ды і ў кантроль шмат паляпшэнняў. A Plague Tale Innocence. Цудоўная гісторыя, яскравыя і каляровыя моманты. Геймплей, які вельмі добра пасуе да атмасферы і гісторыі гульні, бо шмат наваяваць дзяўчынка-падлетак і малы брат не могуць, па меншай меры спачатку. Заслужанае месца ў топе. І пакуль у вас узнікаюць пытанні, працягваем. Пасярэдзіне ў нас Sekiro Shadow Die Twice. Міядзакі зрабіў рытм гульню, а я гуляў як у Souls-like. Срака пылала, як феадальная Японія. Але пасля азнаямлення з хітрынкамі гульні і яе кіраваннем гуляць стала вельмі цікава і прыемна. І нічога, што на той момант я ўжо прайшоў амаль палову. Remnant from the Ashes. Нечакана добрая гульня. Зацягнула мяне на адно поўнае і 2 частковых праходжання. Гульню ў каопе, а таксама спробы зразумець фабулу. А тое, што творцы дагэтуль робяць дармовыя пашырэнні, гаворыць пра добры падыход да гульні. Star Wars Jedi Fallen Order. Хоць як частка кананічных зорных войнаў гульня мяне не вельмі зацікавіла, але якасць выканання, сюжэт, геймплей, як даследаванне, так і баі, якія падобныя на Sekiro, а не на Dark Souls, як нам абяцалі творцы, прыцягнулі ўвагу ад пачатку да заканчэння. Ну і, канешне, The Who.
Як вы заўважылі, гэты ўзровень можна акрэсліць як Souls-like, а мы рухаемся далей. І гульня года для мяне Resident Evil 2. Ведаю, што галоўнымі прэтэндэнтамі шмат для каго былі Sekiro і Death Stranding, але ў другі я не гуляў, а ад першага я чакаў нечага іншага. А вось Resident прыйшоў раўнютка туды і дакладна тады, куды і калі трэба было прыйсці. З яго я пачаў свае стрымы. Але і акрамя суб'ектыўных фактараў хапае і аб'ектыўных. Цяжка спрачацца, што гульня атрымалася выдатным рэмейкам. Не проста рэмастарам са змененай графікай, але і з абнаўленнем геймплея. Для мяне было шокам адчуваць моцныя павевы рэтра-гульняў ад такой графікі і такога геймплея. Я ажно адчуў надзею, што можна рабіць як было раней, нават зараз. Але думкі старога пердуна пакінем на 2039. Ну як вам? Спадабалася ёлка? Ёлначка вам спадабалася? Ведаю, што я абяцаў ёлку на каляды, а атрымалася невядома што. Але не мог я даць Sekiro ніжэй за другое месца. І паставіць разам з ім не было каго. У Death Stranding я так і не пагуляў. Але я ўсё адно спадзяюся, вам спадабаліся вынікі і відэа цалкам. Нават калі вы з імі не згодныя. А я на гэтым з вамі развітваюся і дзякую усім, хто глядзеў. Яшчэ ў гэтым годзе мы сустрэнемся па меншай меры адзін раз. У відэа з вынікамі года. Не прапусціце. Калі вы глядзелі гэтае відэа як прэм'еру, запрашаю вас на апошні стрым у гэтым годзе, які пачнецца сёння а 20 гадзіне. Там будуць вялікія калядныя падарункі. Тым, хто ідзе на стрым, я кажу да пабачэння, а ўсім астатнім бывайце.